Яны ішлі ляснымі сцежкамі і глухімі закуткамі, ішлі з дзецьмі, меншых несці на руках. Яны былі маўклівыя. У гэтай маўклівасці з'ядналася ўсё, што асталося цяпер у іх жыцці. Гэта была нянавісць. І ёй не было ні канца, ні меры. Найбольш гэта былі жанчыны. Былі маладыя, былі і сярэдні год, былі і старыя. Але ішла сярод іх адна жанчына са сваімі дзецьмі, у якой адной з'ядналася ўсё, што было напісана на многіх тварах, што жыло ў многіх душах. Гэтай жанчыне было год 12, і вяла яна з сабой двое дзяцей. Большаму хлопчыку было год 7, меншай дзяўчынцы год 5. Гэтую дзяўчынку яна нават разоў са 2 спрабавала падносіць на руках. 12гадовая жанчына, якая вяла сваіх дзяцей, не ведала, што гэта за дзеці. Яна іх спаткала на дарозе, адных, і ўзяла пад сваю апеку. Калі выйшлі на палявую дарогу, і калі з'явіўся над галавамі нямецкі драпежнік, яна цвёрдым голасам загадала сваім дзецям упасці на зямлю і ўпала сама.